дзень, шаноўныя сябры, калегі і аднадумцы. Сёння мы прыехалі ў ваш горад, каб прэзентаваць кнігу Алеся Бяляцкага «Ртутнае срэбра жыцця». Напісана яна была Алесем у бабруйскай калоніі, але падзеі, якія ён ахоплівае, пачынаюцца ў 10 годзе і да арышта Алеся 4 жніўня 2011 году. Я мела гонар далучыцца да творчасці Алеся Бяляцкага, таму што менавіта была я карэспандэнткай гэтых лістоў. І думаю таму, што мы не толькі калегі і працавалі разам у праваабарончым цэнтры «Вясна», а да гэтага яшчэ 10 гадоў працавалі разам у літаратурным музеі Максіма Багдановіча ў Менску. Успаміны завуаляваныя, калі так можна сказаць, у лісты Алесь дасылаў часткамі, я іх набірала на камп'ютары, раздрукоўвала і адсылала яму на рэдагаванне. Тое, як яны пісаліся, гэтыя лісты, бо насамрэч тут такая парадаксальная сітуацыя. З аднаго боку, вольнага часу там вельмі мала, бо я працаваў, значыць, упакоўшчыкам швейным цеху, это значит, што 6 дзён на тыдзень, значит, ідзеш на працу, плюс праверкі, плюс выхады абавязковыя там сталовую, плюс там лазні, плюс трэба там і нейкія рэчы, значыць, пасціраць. Вось это займае нейкі весь час, і такого вольнага часу даволі мала было. Але змена от сітуацыі, калі ты адарваны ад цывільнага жыцця, дзе у цябе там сотні кантактаў, сям'я, сябры, там нейкія справы, тут все як бы змяняецца, там атрымліваецца справа зусім іншага ўзроўню. То вось кожны раз эту вольную хвіліну я стараўся выкарыстаць якраз для таго, каб штосьці напісаць. І яшчэ, можа быць, гэта спрыяла, гэтаму спрыяла, ці это, ну, такая, як бы палка аб двух канцах. То, што вакол мяне было пэўнае такое кола ізаляцыі. Зняволеным мне дазвалялі са мной размаўляць. Тых, хто спрабаваў сумовіцца, наладзіць нейкія кантакты, пераводзілі адразу ў іншыя атрады. Адразу перад тым, як я з'явіўся ў калоніі, значыць, яшчэ ў каранціне сидзеўшы, ўжо той атрад, у які мяне, значыць, я мусіў быць накіраваны, адтуль всіх падпісантаў, там чатыры чалавекі падпісвалі «Народную волю», іх перавялі ў другі атрад, расчысцілі поле, так бы мовіць, каб не было ніякіх сувязяў, кантактаў. Ну, эта установка, вядома, была з Менску, сама адміністрацыя калоніі там, ім это 100 гадоў не трэба все это было, но але з Менску все это строго кантралявалі, каб, не дай бог, ён там не стварыў нейкую сетку сваіх прыхільнікаў і пачынаў там уплываць, скажем, на тых людзей, якія сядзяць там у турме. Кніжка, она фактычна апісвае да пасадачны перыяд, які датычыцца як мяне, так і ўсіх нас, бо фактычна вот атмасфера гэтых месяцаў з верасня 10 -го года па жнівень 11 -го года, яна была дастаткова такой, ну, мабыць, самай цяжкой атмасферай за ўсе як бы апошнія гады. І што мы спрабавалі рабіць в этой ситуации? Такой вопрос. Как вы считаете, пострадали вы от действий нашей белорусской нечестной власти? Я лічу себя пострадавшим, но не лічу себя пераможаным, значит, что меня победили, скажем так. Ну, это правильно. Ці ёсць якія агульныя мерапрыемствы па асабістай бяспекі праваабаронцаў, журналістаў, ну і тых, хто выказвае сваю думку вольна? Ну, это такое актуальнае пытанне, конечно, інфармацыйная бяспека, что все, что связано с твоей электронной поштой, с твоей перепиской, с той информацией, якая у тебя есть, тому что мы з гэтым сутыкаемся. Мы бачым, что спецслужбы ці міліцыя в першую чаргу, значит, цікавяцца гэтымі матэрыяламі, і гэтыя матэрыялы твае там прыватныя ці там мае ці любога чалавека яны могуць выкарыстаць супраць сябе, калі раптам яны захочуць, ну, па-сур'ёзнаму неяк прыціснуць цябе. Таму, канешне, вось такія семінары па інфармацыйнай бяспецы, яны праходзяць. І я думаю, што яны ёсць і ў вас таксама тут. Што датычыцца іншых аспектаў бяспекі, тут, сябры, мы можам это абмяркоўваць толькі пры нейкіх сустрэчах нашых, як сябе паводзіць. Што не трэба там піць у грамадскіх месцах, п'яным хадзіць, не трэба там. Заводиться, калі цябе правакуюць на вуліцы, падыходзіць чалавек, пачынае цябе правакаваць, такое можа быць. Вось, і мы ўжо колькі такіх выпадкаў мелі, як з тымі ж Дашкевічам і Лобавым, вось, калі падышлі невядомыя людзі, пачалі прыставаць: «Дай закурыць». Скончылася тым, што Дашкевічу далі 2 гады, Лобаву 4. Вот, ну, класічны выпадак. Олесь, у меня такой вопрос, коли зашла здесь речь о правах граждан Республики Беларусь и о том, что как слабо мы защищены в этом отношении. Я бы хотела знать ваше мнение, будет ли когда-нибудь гражданам Республики Беларусь доступен Страсбургский суд и делается ли Весной что-нибудь в этом направлении в данный момент? Для гэтага трэба толькі стаць членам Совета Европы Беларусі. А до того? А для того, каб стаць сябрам Рады Европы, для гэтага трэба весці мараторый ці адмяніць смяротнае пакаранне раз і правесці больш-менш прыстойна выбары. Это дзве умовы, якія ставіць Рада Европы, Совет Европы перад беларускімі ўладамі. Ваш прогноз на будущие выборы в связи отбудется легитимизация диктаторского режима, калі ён выпусціць палітзняволеных? Ну, я думаю, што шансаў на легітымізацыю пры сённяшняй сістэме выбараў няма улада. Няма. Не гледзячы на то, выпусціць яны палітзняволеных ці не выпусцяць. Бо вы памятаеце, што прыязджае вялізная місія АБСЕ заўсёды, якая адслежвае ўсе этапы выбарчага працэсу. Працуюць унутраныя назіральнікі, і зразумела, што і Весна, і БХК, хутчэй за ўсё, мы будзем праводзіць это местное назіранне ўнутранае. Ну, якое тут прызнанне? Ну, не будзе прызнання, калі гэтая сістэма, она не стане больш празрыстай. Сістэма не празрыстая. Вось. Таму асабліва баяцца гэтага прызнання не трэба, але дапамагчы вось зафіксаваць тыя парушэнні, якія могуць быць падчас гэтых выбараў, дзеля того, каб атрымалася агульная карціна. Тут это вот трэба абавязкова, таму што калі мы будзем сидзець, нічога не рабіць, склаўшы рукі, зробяць за нас, і могуць быць пытанні. Сколько заявок на пикет не подавали, и все, так сказать, адмовы, трэба дамовы з пажарнай. Сумна вядома рашэнне дапамога. выканкама І так. 881. Ці магчыма гэта прорваць, это як-нибудь, это? Яны стварылі вот эту сістэму фармальнага выканання закона, які самі сабе напісалі. І для іх, конечно же, это невыгодно отменять эту систему, і яны адмяняць в ближайший час не будуць. Таму заявкі на пікеты трэба падаваць тады, калі яны маюць інфармацыйны рэзананс, каб яшчэ раз паказаць, што ў нас у гэтым плане свабода больш не стала, але не спадзявацца, што вы рэальна іх атрымаеце. Але рэальна рабіць штосьці другое. Не абмяжоўваць сваю працу толькі падачай заявак на пікеты, які ты дакладна ведаеш, што табе не дазволяць. Та ну, як бы сэнсу вялікага в этом няма. Ну, падаў ты эту заявку фармальна, атрымаў, даў сродкі масавай інфармацыі, паказаў людзям, што улады не даюць свабоду ў плане прапісаных в Канстытуцыі і гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. Але рабіць трэба штосьці іншае. Подписали? Я еще буду. Можно попросить. Тут можно. Он записан, вон, сейчас не бумаги, собой. Во, лезь Ну, за кран. І спитав дядька, чи ходиш ти Дякую. у ліс за грибами в Дякую этом сезоні. За те, що потрібно мені. Дякую. О, Ну, слухай. з радовських лісів. Ну, дякую. Буде зараз Зробив. А то. Горешки, гриби. Можна книжечку підписати? Ты его, может, там вот на ускосяк, вот так как-нибудь, да, ну, справді. Так, книжка.